Ну што ж, да галоўнай тэмы сённяшняга дня Лукашенко паляцеў у Маскву, дзе сустракаецца з Владзімірам Пуцінам, абмяркоўваць, вядома ж, пытанні датычныя саюзнай дзяржавы, інтэграцыю ў межах гэтай дамовы. Ці стане гэты дзень лёсавызначальным для нашай краіны? Паразважаем разам з дарадцам Святланы Ціханаўскай у міжнародных пытаннях Франкам Вячоркам. Вітаю, Франак. Добрый вечер. Тое, што Пуцін вырашыў узяць удзел у саміце па клімаце, а з Лукашэнкам сустрэцца пазней, сведчыць па словах прэс-сакратара Крамля Дмітрая Пескова, то, што тыя перамовы будуць даўгія і цяжкія. Ці сапраўды, на вашу думку, гэтыя перамовы будуць вельмі даўгімі і цяжкімі для абодвух бакоў? Усё залежыць ад таго, якія тэмы будуць абмяркоўвацца на гэтых перамовах. На жаль, ніякай празрыстасці, ніякай дакладнай інфармацыі пра тое, чым яны будуць гандлявацца, пра што яны будуць гаварыць, мы не маем. Няма ні празрыстасці, ні падсправаздачнасці ні ў Пуціна, ні ў Лукашэнкі. Для нас прынцыпова, каб незалежнасць, суверэнітэт не былі прадметам гандлю. Разам з тым, Лукашенко ўжо заявіў, што пасланне Владзіміра Пуціна, якое гучала напярэдадні федэральнаму сходу, мае чалавечыя ноткі, і што вялікія чалавечыя ноткі Лукашенко заўважыў у гэтым пасланні. Гэта такое заігрыванне, на ваш погляд, што гэта за характарыстыка такая? Я думаю, што ў Лукашэнкі няма выбару, яму трэба прыніжацца, яму трэба падабацца Пуціну. Мы бачылі, калі яны сустракаліся, нават як ён сядзеў. Вось гэтая мова нават адлюстроўваецца на позе. Для Лукашэнкі цяпер Крэмль – гэта галоўная крыніца фінансавання, а фінансаванне патрэбнае, каб утрымліваць сілавікоў, каб утрымліваць армію чыноўнікаў, таму што менавіта фінансавыя складанасці – гэта тое, што можа прывесці ў бліжэйшы час і да хвалі пратэстаў, і да незадаволенасці ў грамадстве, і да расколу ўнутры элітаў Лукашэнкі. Разам з тым, сёння падчас гэтых перамоў гаварылі пра тое, што Расія і Беларусь рухаецца ў добрым кірунку, і не абмінулі, канешне ж, Украіну. Адразу пачалі з крытыкі на адрас прэзідэнта Украіны Владзіміра Зеленскага. Лукашенко нават сказаў, што той не надта дыпламатычна сябе паводзіць. Гэта такое вось супрацьстаянне ўсяму свету, паказаць, што нават мы супраць Украіны, і то заадно з Пуцінам, ці як? Давайте не будем падманваць адно аднога. Лукашенко сам за сябе. Ён з тымі, хто будзе яго падтрымліваць, тыя, хто гарантуюць яму утрыманне пры ўладзе, ён той чалавек, які не бачыць сябе па-за прэзідэнцтвам. І калі ён бачыць кан'юнктуру, адчувае, што ў гэты момант яму трэба сказаць нешта супраць Украіны, ён будзе гэта казаць. І гэта ніколі яму не замінала на наступны дзень паехаць у Кіеў і сказаць тое самае пра Расію, пра Польшчу, пра Вашынгтон, пра кагосьці яшчэ. Ён дастасоўваецца, ён палітык-папуліст, але дзякаваць Богу, ягоны час прайшоў, і зараз пытанне толькі ў тым, як нам забяспечыць гэты пераход да дэмакратыі з найменшымі стратамі, без ахвяраў, з найменшымі стратамі для Беларусі. Вельмі трывожна, з нейкай трывогай чакаюць вось гэтыя перамовы. У тым ліку, я думаю, і штаб Ціханаўская прыслухоўваецца да таго, што ж там будзе адбывацца, што будуць абмяркоўваць, а кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка нават заклікаў Святлану Ціханаўскую уступіць на пасаду прэзідэнта, каб пазбегнуць страты незалежнасці Беларусі. Што вы думаеце пра гэта? Сапраўды трывожна ад таго, што мы не ведаем. Паводле нашай інфармацыі, нашых крыніцаў, такой аднамомантнай інтэграцыі, паглынання быць не можа. Это не выгодна нікому. Яны, як правіла, калі будуць мець такія здзелкі, яны будуць расцягнутыя, каб у інфармацыйнай прасторы не справакаваць выбух. Таму што для Лукашэнкі пратэсты гэта самае страшнае. І нават калі нейкія здзелкі будуць заключаныя, яны, на жаль, будуць трымацца ў таямніцы. Мы павінны ж трымаць уладу падсправаздачнай, мы павінны казаць, што суверэнітэт, незалежнасць не прадмет гандлю. Вельмі добра, што Злучаныя Штаты Амерыкі прынялі акт аб дэмакратыі і суверэнітэце Беларусі, які, акрамя падтрымкі дэмакратыі, таксама забяспечвае, гарантуе падтрымку незалежнасці Беларусі. Што тычыцца уступлення ў сілу у прэзідэнцтва Святланы Ціханаўскай, тут складана, таму што, ў прынцыпе, яна ўжо мае знешнюю легітымнасць, яе ўжо прымаюць як лідара Беларусі ў многіх краінах свету. І ёй знешняя легітымнасць дадатковая не патрэбная. Што тычыцца ўнутранай легітымнасці, уступлення на пасаду прэзідэнта у Беларусі,
Беларусі праз правядзенне інаўгурацыі, гэта трэба мець на ўвазе, гэты інструмент павінен быць напагатове. І калі сапраўды з'явіцца вострая рызыка незалежнасці суверэнітэту, і калі з'явіцца знак, сігнал, што дзяржаўныя органы, дзяржслужбоўцы цэлымі інстытутамі будуць гатовыя перадпарадкавацца Святлане Ціхановскай, вядома, гэты варыянт не трэба выключаць. Уся вось гэтая сітуацыя з замагам на жыццё Лукашэнка і ягоных сыноў, ну, раздзьмутая, у тым ліку ў Расіі, там таксама балбочуць увесь час, што калектыўны захад ніякім чынам не рэагуе, а многія эксперты сходзяцца ў меркаванні, што вось гэтая гісторыя з замахам на жыццё нелегітымнага кіраўніка Беларусі выгадна як Крамлю, так і самому Лукашэнку. А Крамлю, у першую чаргу, каб паскорыць гэтая інтэграцыйная працэсы. Ці згодныя вы вось з такім меркаваннем? Мы дакладна разумеем, што гэта правакацыя. Мэта гэтай правакацыі цягнуць увагу ад галоўнага пытання мірнай змены ўлады ў Беларусі і правядзення выбараў. Таксама, на жаль, гэта ускладняе нашу працу ў напрамку дыялогу, перамоваў з рэжымам, таму што калі ты абвінавачваеш прадстаўнікоў грамадства ў тым, што рыхтуюць замах, то табе нашмат складаней прыняць вось гэтыя прапановы аб размове і дыялогу аб мірным вырашэнні крызісу. Ясна, што для Лукашэнкі любая магчымасць выйграць час, яна патрэбная зараз. Ясна, што Расія штурхае яго для больш актыўных інтэграцыйных дзеянняў і да канстытуцыйнай рэформы. Лукашенко гэты час цягне. Ну і яны выкарыстоўваюць, магчыма, такія інструменты, у тым ліку вось гэтая правакацыя як замах на Лукашенку, для того, каб вось прыспешыць свой парадак дня. Ну і мы таксама атрымліваем сігналы, што Расія збіраецца вось гэтую тэму замаху на Лукашенку і перавароту падымаць на міжнародным парадку дня. Тым самым перабіўшы, зноў жа, самае асноўнае, з-за чаго ўсё ў Беларусі пачалося. Это правядзенне свабодных выбараў. Ну, тут трэба нам дзейнічаць супольна, трэба, каб усе нашыя саюзнікі, партнеры замежныя, каб яны дакладна ведалі, занялі адзіную пазіцыю ў гэтым пытанні, што толькі праз мірныя выбары можа гэты крызіс вырашыцца. І ніякія правакацыі, ніякія манёўры, каб адцягнуць гэтую ўвагу, не павінны спрацаваць. У нас таксама ёсць заява самой Святланы Ціхановскай адносна сённяшніх перамоваў Александра Лукашэнкі з Владимиром Путиным. Давайте послухаем, пазней вернемся, каб працягнуць нашу размову. Я всегда была с вами откровенна. Нынешняя политическая ситуация очень тревожная. В ближайшее время мы можем столкнуться с необходимостью защищать свою независимость. Человек, который десятилетиями строил себе репутацию гаранта суверенитета, сам стал прямой угрозой суверенитету. И это полностью на его ответственности. Я хочу напомнить, что после выборов 9 августа 2020 года Александр Лукашенко не является легитимным представителем белорусского народа. Он утратил доверие и не имеет законного права принимать решения, которые затрагивают национальные интересы и влияют на будущее страны. В то же время я, как избранный представитель белорусского народа, заявляю, что никакая дополнительная защита со стороны России нам не нужна, а выдуманный заговор с покушением – явная провокация, чтобы оправдать вмешательство России во внутренние дела нашей страны. Также я хочу подчеркнуть, что белорусский народ очень тепло и добрососедски относится к России. И я предлагаю оставить отношения наших народов именно такими. Любое решение, которое затрагивает национальные интересы, не может быть принято и тем более осуществлено без воли белорусского народа. Белорусский народ вынужден сражаться за свою свободу. И мы уже доказали, что умеем за себя постоять. И мы, белорусы, не поступимся суверенитетом и независимостью. Вяртаючыся вось да гэтага замаху на жыццё Лукашэнку, варта, канешне,
таксама задацца пытаннем, ці верыць сам Владимир Путин і Александр Лукашенко, што палітолог Александр Федута і там адвакат Зянкович, а таксама Рыгор Кастусёў, старшыня партыі БНФ, планавалі ягонае забойства. І калі не верыць, і сапраўды гэта правакацыя, гэтую правакацыю праводзіць само ФСБ, ці тут не паўстае пытанне, колькі ж Лукашенко тады будзе супраціўляцца, колькі у яго ёсць часу, каб капітуляваць перад Пуціным? Тут цяжка сказаць. Я паўтаруся, што пагроза незалежнасці будзе роўна столькі, колькі Лукашенко пры ўладзе. І чым бліжэй будзе да пераменаў, да новых выбараў, да сыходу Лукашэнкі, тым мацней гэтая пагроза будзе нарастаць. Таму што дыктатар Лукашенко загнаны ў кут, аслаблены, які страціў падтрымку нават сярод тых, хто яго падтрымліваў заўжды, і сярод сілавікоў і чыноўнікаў. І ён можа рабіць небяспечныя, непрадказальныя крокі. І мы павінны зрабіць усё магчымае, каб яго спыніць як можна хутчэй. Колькі гэта часу зойме? Некалькі месяцаў. До канца года мы не ведаем. У нашых інтарэсах, інтарэсах Беларусі, каб пытанне выбараў, новых выбараў, свабодных, яно было пастаўленае першым на парадку дня. Не канстытуцыйная рэформа, не нейкія змены, не сімуляцыя там дыялогу праз Васкрасенскага і Гігіна, а менавіта правядзенне новых выбараў. І таму мы апелюем кожны дзень да міжнароднай супольнасці, каб дапамаглі ў арганізацыі гэтых выбараў, і да людзей унутры рэжыму, каб падтрымалі ідэю дыялогу. Таму што гэта адзіны спосаб безбалезна, без ахвяраў вырашыць палітычны крызіс у Беларусі. Калі вельмі коротка, Франак, літаральна 1,5 хвіліны у нас застаецца, наколькі вось гэтае інфармаванне у захаду, у тым ліку, і вось я ведаю, што Светлана Ціхановская правяла размову з міністрам замежных спраў Грэцыі, і на падыходзе пакет санкцыяў ад Еўропы, наколькі ідзе вось інфармаванне о сітуацыі з Лукашэнкам зараз вось у гэтым кірунку, ад вас у першую чаргу? Мы працуем з еўрапейскім звязам Злучанымі Штатамі Амерыкі. З Джулі Фішер правялі апошнія 4 дні. Яна прыехала ў панядзелак у Вільню, заўтра з'язджае, рухаецца ў Варшаву. Сёння быў званок з міністрам Грэцыі. На наступным тыдні шмат сустрэчаў з еўрапейскімі сталіцамі і офлайн, і онлайн сазвоны. Вот сёння прыйшло запрашэнне, у тым ліку ад Албаніі, збудаваць двухбаковыя адносіны. Наша задача гэта мець як можна больш саюзнікаў і прыхільнікаў свабоднай і незалежнай Беларусі. А для гэта трэба працаваць кожны дзень, не губляць галавы, нагадваць всяму свету, што беларусы там, беларусы чакаюць дапамогі і беларусы працягваюць змагацца. Ну што ж, дзякую вялікі за гэтую размову і за тое, што робіць гаспадарства. Франак, Вячорка, дарацца Светлана Ціхановская. Кажуць, пажывем, пабачым, колькі Лукашенко пратрымаецца. На гэтым я, Віталь Бабін, развітваюся з вамі.